Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Нарэшце са сваіх далёкіх Амерык да нас даехаў і далучыўся ў студыі дарацца Святлана Ціхановскай па эканамічных рэформах, віцэ-прэзідэнт Асацыяцыі беларускага бізнесу за мяжой Алесь Аляхновіч. Прывітанне, Алесь. Вітаю. Неяк так сур'ёзна, нібыта я так нешта не тое сказаў, так напружыўся ці напыжыўся. Да не, я просто до вас спешаўся і так яшчэ успокоіўся. Сапраўды, справа ў тым, што мы просім разам з Алесем прабачэння ў нашых гледачоў і слухачоў за тое, што мы трошачку затрымаліся з эфірам. Справа ў тым, што Алесь у Варшаве буквально на 1,5 дні, а спраў вельмі шмат, і таму не заўсёды у такія межы часовыя траплялі і троху спазніўся ён да нас на эфір. Але, Алесь, мы абмеркавалі тэмы, якія хацелі б агучыць у нашым эфіры, але давай, можа быць, пачнем з такой актуальнай навіны. Я разумею, што можа быць шмат па ёй яшчэ нельга сказаць, але можа быць просто з пункту гледжання. Ось мы гаворым про тое, што ёсць пэўныя, скажем мягка, праблемы у беларускай эканомікі. І ось зараз з'явілася навіна. Аб'явілі безвіз для 35 краінаў Еўропы. Можа быць, вот дзякуючы гэтаму безвізу, дзякуючы мільёнам турыстаў, якія паедуць з Еўропы, павязуць мільярды грошай, эканоміку выратаюць. Вот як вы ставіце да ўвогуле ідэі безвіза такога? Гэта новая навіна, яна трапіла ў публічны доступ толькі сёння, таму я магу толькі хутка выказаць сваё меркаванне. І гэта менавіта маё прыватнае меркаванне, я цяпер не выказваю нейкай палітычнай публічнай пазіцыі. Я лічу, што гэта добры крок. Ён не звязаны, альбо прынамсі ён статыстычна не паўплывае на нейкія вялікі наплыў грошай ад турызму. Беларусь заўсёды была даволі зачыненай краінай для турыстаў. У Беларусі было шмат турыстаў з Расіі, магчыма, з Украіны, з некаторых іншых краін, там СНД, напрыклад. Але турыстаў з захаду іх, безумоўна, было мала. І такі безвіз ён не прынясе. Я калісьці спрабаваў падлічыць, вось у лепшыя гады, калі была яшчэ адліга, 15-19 год, і былі безвізы таксама і праз Белавежскую пушчу, і праз самалёты, і для некаторых асобных краінаў, то непасрэдная карысць ад гэтага вылічалася ў некалькі дзесяткаў мільёнаў долараў штогод. Так? Гэта не тыя грошы, якія дазваляюць там пабачыць эканамічны рост ці неяк істотна павысіць заробкі для людзей. Але, безумоўна, для нейкай кавярні пры мяжы, для нейкага хостэлу, аграсядзібы і гэтак далей, гэта, канешне, нейкія вымерныя карысці, дадатковыя кліенты і гэтак далей. Для мяне ж асабіста я лічу, чаму гэта карысна, не праз эканамічны стымул, а праз чалавечы стымул. Чым больш у беларусаў ёсць кантактаў з заходнім светам, з цывілізаваным светам, а гэта безвіз, ён тычыцца 35 еўрапейскіх краінаў, краіны еўразвязу, акрамя Польшчы, Літвы, Латвіі, которые ўжо мелі безвіз да канца гэтага году. Далучаюцца ўсе іншыя краіны еўразвязу, плюс Великабрытанія, плюс некаторыя іншыя краіны Еўропы. Так, 35 краін, то гэта цывілізаваны свет. Чым больш у беларусаў і ў Беларусі адносінаў з цывілізаваных светам, тым менш мы залежныя ад аднаго нашага ўсходняга суседу. Алесь, чалавечае меркаванне, просто вот як эксперт, і можа быць з эканамічнага пункту гледжання, не як прадстаўнік, не як там віцэ-прэзідэнт, вот асабістае меркаванне. Можа быць, такім чынам зараз вось спачатку былі новыя прызначэнні у лукашэнкаўскай адміністрацыі, там новы кіраўнік адміністрацыі, новы міністр замежных справаў, плюс там Пяткевіч выцягнулі з вашынгтонскай шуфлядкі, і зараз гэты безвіз, гэта спроба неяк так, я не ведаю, там апгрэйдзіцца рэжыму, там паказаць, што мы вот не такія, як вы нас малюеце, вы тут супраць нас санкцыі ўсё новыя і новыя вводзіце, а мы вот наадварот да вас з усёй душой. Ведаеце, я калі да вас ехаў на эфіры, таксама за 10 хвілін, 15 хвілін да эфіру прачытаў пра гэтую навіну, мне таксама ў галаву пракралася гэтая думка, што, у прынцыпе, калі там верыць у нейкую доўгатэрміновую стратэгію рэжыму, у якую я не зусім веру. Ўсё ж такі, мне здаецца, Лукашенка і ягоны рэжым, яны прымаюць, перадусім Лукашенка, прымае імпульсіўныя рашэнні, так?
а не доўгатэрміновую стратэгію маюць. І таму, але калі шукаць у гэтым нейкай логікі, стратэгіі, то можна пачаць яшчэ з ранейшага аднаго кроку, гэта тады, калі некалькі месяцаў таму на адной з сустрэчаў, я ўжо не памятаю, з міністэрства энергетыкі, здаецца, Лукашенко ў чарговы раз заявіў, што дзесьці там пад зямлёй у Беларусі мусіць быць нафта. Ён заўсёды пра гэта заяўляе, калі у нас пагаршаюцца адносіны з Расіяй. Вось заўсёды. І заўсёды гэтая нафта, там чарговая, там невялічкая, там, ну, нейкі там аб'ём гэтай нафты знаходзіць, так? То бок, ну, вось з гэтага там некалькі месяцаў таму і пачынаюцца нейкія вось такія крокі, якія ў цэлым, калі ўзяць і адасобіцца ад усіх іншых, там залетаюць шахеды ўжо 4 цягам тыдня, і беларускае войска не рэагуе на гэта, так? А нейкія іншыя там расійскія міністры кожны тыдзень ужо ездзяць у Беларусь як у сваю губернію нейкую, як прахадны двор. Таму як бы я бы не лічыў, што гэта прям нейкая доўгатэрміновая стратэгія, ўсё ж такі гэта нейкія асобныя крокі, ну, але частка з іх паказвае, што магчыма так. Магчыма, рэжым рыхтуецца да таго, што адносіны з Расіяй могуць пагоршыцца, і трэба неяк дыверсіфікаць эканоміку, палітыку, медыа. То есть атрымліваецца, што можна вот па такіх ускосных прыкметах рабіць нейкія высновы. То есть загаварыў пра пошукі беларускай нафты, значыцца нейкія пытанні з Расіяй адбываюцца не вельмі такія добрыя. Глядзіце, я не з'яўляюся палітолагам, я не люблю ацэньваць нейкія рэчы па выказваннях, я больш ацэньваю рэчы па канкрэтных дзеяннях. Вось безвіз гэта ўжо канкрэтнае дзеянне, так? Тое, што Лукашенко там папрасіў знайсці чарговую там порцыю нафты, гэта словы, а вось безвіз гэта канкрэтнае дзеянне. Ну, калі будзе такіх крокаў больш, тады трэба будзе, ну, думаць, ці сапраўды гэта ўжо з'яўляецца нейкім, ну, зменай тренду, так? Пакуль што я гэтай змены тренду яшчэ не бачу. Але і увогуле пра якую у сённяшняй сітуацыі можна гаварыць змену тренда ў адносінах з Расіяй. Мы ж зараз завязаныя канкрэтна і нават не толькі кажучы пра тое, што іншых партнёраў ты няма, увесь тавар па магчымасці пруць у Расіі, бо больш няма куды, але і зваротныя замовы для беларускіх прадпрыемстваў, яны там у пераважнай большасці зараз зарабляюць добрыя грошы на працы на расійскія ВПК. Ось вот якія, навошта Расіі пагаршаць нейкія адносіны, калі ёй трэба, каб Беларусь на іх працавала? Сапраўды, пасля распаду Савецкага Саюзу мы цяпер апошні вось два гады, гэта пік залежнасці Беларусі ад Расіі, эканамічнай менавіта залежнасці. Так, і гэта можна вымераць па таму, які працэнт беларускага экспарта трапляе на расійскі рынок, гэта прыкладна 65%, а астатняе яшчэ там 25% ідзе праз Расію, то бок у Кітаю, у Індыю, морам, потым з расійскіх портаў, у іншыя краіны свету, Бразілію, напрыклад, там Лацінскую Амерыку, Афрыку, але праз Расію, то бок мы цалкам завязаны на расійскай лагістыцы, аплаты ідуць праз расійскія банкі вельмі часта, страхоўка расійская, гэтак далей, так? І тут перыядычна здараюцца нейкія праблемы, то з расійскім портам беларускія ўлады не дамовяцца, то з расійскай чыгункай, бо расійская чыгунка вырашыць павялічыць кошты, бо як кампанія, якая прадстаўляе адзіную магчымую паслугу па лагістыцы для беларускіх грузаў, яна можа гэта зрабіць, так? У беларусаў цяпер няма іншай магчымасці альтэрнатывы. Можна таксама глядзець па долі расійскага рубля у гандлі, знешнім гандлі беларускімі таварамі і паслугамі. Так што па розных можна глядзець, хто выдзяляе яшчэ Беларусі крэдыты міждзяржаўныя, выключна Расія, інвестыцыі адкуль цякуць перадусім з Расіі. Таму, калі вось паглядзець на гэтыя паказчыкі, на іх долю, то яны вышэйшыя з часоў вось распаду СССР. Таму наша залежнасць, яна не 100%, 100% яна была амаль што 100% у СССР, такой у нас яшчэ няма, але вось з часоў незалежнай Беларусі гэта самая вялікая залежнасць. А што рабіць? Ну, прынамсі, добра, што і тавары набываюць, і замовы свае прысылаюць. Ці што, якія ў гэтым могуць быць пагрозы? У рэжыму заўсёды ёсць магчымасць адкатаць назад. Тое, які ёсць цяпер аб'ём санкцыяў, ён залежыць ад палітыкі беларускіх уладаў. Калі беларускія ўлады гатовы былі выпусціць палітвязняў, абмежаваць свае рэпрэсіі ў адносінах да грамадства, пайсці на дыялог з грамадствам, пайсці на дыялог з міжнароднымі партнёрамі, то санкцыі можна было бы замарозіць і паступова іх адмяняць.
То бок гэта не так, што ўведзены санкцыі ўсё і рэжым як бы знаходзіцца Лукашенко знаходзіцца і з'яўляецца лялькай Пуціна і нічога не можа самастойна зрабіць. Насамрэч у яго ёсць механізмы. Толькі вось трэба выпускаць можа не там 18 палітвязняў, як было апошнім разам, а выпускаць усіх палітвязняў ці значна большую колькасць, паказваць не проста выпусціць 18, набраць 15 новых, так? А сапраўды паказваць змену сваёй палітыкі. І калі гэта змена будзе, то санкцыі можна адматаць назад, і тады патэнцыйна ёсць магчымасць узнавіць і гандлёвыя зносіны, фінансавыя зносіны, іншыя зносіны. Але, безумоўна, дзеля гэтага патрэбна, каб гэтая змена палітыкі, яна была, не, так сказаць, сіюмінутнай, аднамомантнай, а каб гэта была, ўжо паслядоўная нейкая палітыка. Бо цяпер даверу Лукашенко ўжо няма такога, як было до 20-х. Так? Гэтыя вось цыклы, калі браліся палітвязні, выпускаліся і ўсё вярталася на кругі свая, бізнес as usual, цяпер просто так паверыць слову Лукашэнкі ніхто на захадзе не будзе. Але ўсё ж таки я вярнуся да гэтага пытання, гэта зразумела, але сама вот гэтая такая, умоўна кажучы, скіраванасць на Расію і в экспорце і в імпорце, наколькі гэта пагроза для суверэнітэта, і самае галоўнае, можа і пагроза для суверэнітэта, але наколькі гэта пагроза, скажем так, для шараговага беларуса, для яго дабрабыта. Яны ж наадварот нарэшце дачакаліся росту заробкаў. Адказваю, давайте толькі размежуем гэта вось рызыка для нацыянальнай бяспекі і там нейкія вынікі для эканомікі, так, і шараговых беларусаў. Для бяспекі, безумоўна, гэта пагроза, таму што калі вы там на 2/3 ваш гандаль, ваши фінансы, лагістыка і гэтак далей залежыць ад адной краіны, то, безумоўна, гэта краіна можа ўплываць на вашу палітыку. Калі вы не зробіце вось так, як хоча Расія, напрыклад, там адзіная руская мова, то мы вам не дадзім газ. Альбо будзеце плаціць газ па там кошту ў 2 разы даражэйшым, чым сусветныя кошты. А ў Беларусі толькі ёсць труба расійская. Нема як бы іншых магчымых, на дадзены момант няма. У Польшчы можна з мора пастаўляць, так, звадкаваны газ, а ў Беларусі няма. Таму, вось сусед можа шантажаваць Беларусь. Калі вы, напрыклад, захочаце інтэгравацца з еўразвязам, мы вам гэтага не дадзім. Мы паставім мяжу, і вы страціце 2/3 свайго экспарту тавараў і паслуг. Таму гэта вялікая пагроза. І Лукашенко до 20-го году стараўся не дапускаць да вось такой татальнай залежнасці ад Расіі. Пасля 20-го сітуацыя змянілася, а пасля 22-го сітуацыя значна пагоршылася. Таму для нацбяспекі гэта вялікая рызыка. Што тычыцца эканомікі, то гэта калі залежнасць ад, скажем так, паспяховага партнёра, то гэта яшчэ паўбеды. Напрыклад, у Польшчы прыкладна 28-27% экспарту, то бок у 2,5 разы менш, чым у Беларусі, у Расіі, у Польшчы гэта гандаль з Нямецчынай, паспяховай краінай, заможнай, у разы больш заможнай, чым Польшча, больш тэхналагічнай, інавацыйнай і гэтак далей. Калі такая залежнасць, то Польшча, дзякуючы гэтаму, хутчэй расце, што пастаўляе на больш развіты багаты рынок. Беларусь, якая залежыць ад Расіі, якая зараз перастрайваецца на ВПК, ведаеце, там для Беларусі тое, што мы там будзем крыху лепшыя, там, не ведаю, лепш ремонтаваць танкі ці самалёты, гэта для шараговага грамадзяніна, гэта як бы карысці не шмат. Заробкі яны павялічваюцца, але гэта таксама, гэта, ведаеце, яно павялічваецца ў адносінах да беларускіх заробкаў, але калі паглядзець у адносінах да польскіх заробкаў, літоўскіх, латышскіх, то беларусы прайграюць у разы. Нават Малдова ўжо, самая бедная краіна, калі не лічыць Украіну, якая вядзе вайну, Малдова, самая бедная краіна ў Еўропе, ўжо па заробках абагнала Беларусь. Таму, як бы, залежнасць ад Расіі, яна не толькі нясе пагрозу для нацбяспекі, яна нясе таксама пагрозу для дабрабыту шараговых беларусаў. Ось далучыўся до нашага эфіру наш сябра блогер Дарога, які піша, з нагоды таго, што там на гэтым безвізе і раней там некалькі там десяткаў мільёнаў толькі зарабляў рэжым, там можа і цяпер і болей і не меней, але такая сума, якую вось Алеся Ляхновіч назваў нязначнай. Але Дарога піша, некалькі десяткаў мільёнаў даляраў могуць дапамагчы пракарміць ментоў, а на астатніх грамадзянаў рэжыму напляваць.
Ну я тут не зусім пагаджуся, таму што гэтыя людзі, ну вось напрыклад, можа неправільна параўноўваць сённяшні час з часам, які быў да 20-х, так? Але ну узгадайце, да 20-х году колькі там з'явілася новых кавярнях у Берасці, у Горадні, у Менску, нейкіх невялічкіх прыватных хостэлаў, аграсядзібаў, там нейкіх прыватных маршрутак. Ну гэта ж ўсё сервіс, паслугі, гіды, турыстычныя гіды, гэта прыватныя асобы. Большасць з гэтых паслуг, грошы ад гэтых паслуг траплялі шараговым беларусам, прыватным асобам, не дзяржаве, не рэжыму. Таму як бы падатак ад, ну разумееце, вы набываеце там нейкую паслугу за 100 рублёў, з іх, допустим, 20 трапляе ў бюджэт, а 80 трапляе ну, чалавеку, беларусу, ці нейкай прыватнай беларускай фірме. Таму значна больш на гэтым зарабляюць самі беларусы, прыватны беларускі бізнес, а не сам рэжым Лукашэнкі. Але пасля 20-го году фактычна усе гэтыя структуры попалі пад рэпрэсіі, значна скарацілася і колькасць, я ўжо не кажу нават кавярняў, там аграсядзібаў, прыватных перавозчыкаў, нават экскурсаводаў. І тое, каму гэта пойдзе? Тым, хто працуе на рэжымным нейкім установам, прадпрыемствам. Сапраўды, колькасць беларускага бізнеса, асабліва сумленнага беларускага бізнеса, які мог адстойваць сваю пазіцыю, выступаць супраць рэпрэсію, ён скараціўся значна, і паводзіны таксама мусілі змяніцца. То бок сёння публічна заявіць пра сваю нейкую, не ведаю, адстойванне правоў чалавека ніякі бізнес у Беларусі сёння не можа. Тым не менш, я бы не хацеў, каб Беларусь была краінай выключна дзяржаўнага бізнесу. Я бы не хацеў, каб Беларусь ператварылася ў краіну, у якой існуюць толькі там, не ведаю, фірмы, пракладкі людзей, набліжаных да Лукашэнкі, альбо расійскія кампаніі. Усё ж такі лепш, гэта я выказваю сваё асабістае меркаванне, лепш мець у Беларусі кампаніі, якія нават сёння не могуць выказваць свае думкі, сваю там шчырай, магчыма, сумленнай думкі, мусяць неяк падстройвацца пад абставіны. Але тым не менш, такая кампанія лепшая, чым калі гэта будзе там чыста дзяржаўны бізнес ці кампанія з Расіі. Давайте яшчэ закранем тэму санкцый. І яна такая атрымліваецца на фоне апошніх навінаў, такая двухбаковая у тым ліку. З аднаго боку мы кажам пра санкцыі, якія уводзяць Еўрасаюз у дачыненні да рэжымаў, ну паколькі яны зараз як бы так сумесна і на пуцінскі і на лукашэнкаўскі рэжым. Але з другога боку мы бачым, як гэтыя санкцыі сёння даволі балюча б'юць па шараговых беларусах з тымі ж самымі нумарамі, аўтамабілямі і гэтак далей. І таму вось два моманты. Вот як вы лічыце вось гэтая сітуацыя, то есть як вы ўспрымаеце гэтую сітуацыю з тым, як на шараговых беларусаў уплываюць гэтыя санкцыі, і ці працуюць яны на рэжым увогуле? Я так разумею, вы маеце на ўвазе асабліва апошнія санкцыі, якія тычацца і ну да, гэта вось 7-й пакет, што вот і тысячы тавараў, якія нельга увозіць, вывозіць, і зараз уезд на беларускіх нумарах. Найперш вот 4 краіны Балтыі і Польшча. Гэта, канешне, палітыка канкрэтных краін. Часам ёсць узгадненні на ўзроўні еўразвязу. Я ацэньваю гэта негатыўна. Яны вядуць больш шкоды наносяць звычайным беларусам, чым рэжыму. Я лічу, што чым больш будзе мабільнасці паміж Беларусю і заходнім светам, цывілізаванымі краінамі, тым лепш. Таму любыя рашэнні, якія абмяжоўваюць гэтую мабільнасць, ці гэта абмежаванне ў доступе да віз, праблемы з легалізацыяй беларусаў у Польшчы, Літве, Латвіі, Эстоніі альбо ў іншых краінах, праблема з адкрыццём банкаўскіх рахункаў, праблема ў атрыманні крэдытаў у краінах еўразвязу і гэтак далей. Любыя з гэтых рашэнняў, ці наўмысныя, ці ненаўмысныя, калі яны з'яўляюцца і абмяжоўваюць мабільнасць беларусаў, то гэта, канешне, не на карысць Беларусі. Так? Тое, што магло бы быць па рэжыму, ну гэта вось
санкцыі на канкрэтных прадстаўнікоў гэтага рэжыму, пракурораў, суддзяў, амапаўцаў, кіраўнікоў вязніцаў, якіх даходзіць да смерцяў палітвязняў ці катаванняў палітвязняў. Гэта канкрэтныя гаманцы рэжыму, гэта канкрэтныя дзяржаўныя прадпрыемствы, на якіх даходзіла да звальненняў па палітычных матывах. Гэта вучэльні, на якіх даходзіла да звальнення выкладчыкаў і студэнтаў. То бок трэба караць тых, хто запятнаў сябе ў рэпрэсіях, а не ўсіх беларусаў паводле колеру пашпарту. Гэта памылка. Ну, а калі браць вось що ж такі санкцыі ёсць, яны працуюць ці не і як? На дадзены момант пакуль што нельга сказаць, што санкцыі прывялі да змены палітыкі рэжыму. Мы не бачым, я не бачу, каб рэжым змяніў кардынальна свае паводзіны. Пры гэтым, калі б не было зусім санкцыяў, то мы не ведаем, як бы паводзіў сябе рэжым. Магчыма, вось такіх акцыяў эфектных, ці як гэта правільна назваць, прапагандысцкіх, як пасадка самалёта Ryanair з Пратасевіча, магчыма, такіх было б больш. Магчыма, напрыклад, за мяжой можна было бы там захапіць там нейкага палітычнага прадстаўніка, актывіста дэмакратычных сіл, так? І, напрыклад, Еўропа бы гэта праглынула. Бо перад гэтым ніякіх санкцыяў не ўвяла, вось, напрыклад, за парушэнне міжнародных законаў, пасадку самалёта, так? І рэжым наступным разам вось у дыпламатычную машыну там спадара Паўла Латушку ці Святлану Ціхановскую, я як прыклад прыводжу. Таму, калі б не было гэтых санкцый, мы таксама не ведаем, як бы сябе далей паводзіў рэжым. Можна таксама гэта параўнаць з расійскай эканомікай і санкцыямі супраць Расіі. Канешне, санкцыі зараз не прывялі да спынення вайны, але калі б іх не было, у Расіі было б значна больш грошай і значна больш рэсурсаў, у тым ліку тэхналогій, каб гэтую вайну весці яшчэ больш маштабна. Таму, я просто нельга сказаць, што санкцыі 0, нічога не далі, ці 1, яны спрацавалі, санкцыі дзесьці спрацавалі, дзесьці не спрацавалі так, як бы мы хацелі, як мы гэта бачылі і у ідэале, як магло бы быць. Як магло бы быць? То есть, можа быць, вы маеце нейкія свае рэкамендацыі, якія варта было ўлічыць тым, хто гэтыя санкцыі прапаноўвае, распрацоўвае, уводзіць? Я могу назваць некалькі з іх. Па-першае, спонсорам беларускага рэжыму, адзіным спонсорам беларускага рэжыму на сёння з'яўляецца Расія. Без Расіі, без падтрымкі Пуціна, Крамля, уже ў 2020 годзе, хутчэй за ўсё, Лукашенко бы не утрымаўся пры ўладзе. Таму, каб у Беларусі адбыліся нейкія змены, спачатку Лукашенко мусіць страціць гэтую падтрымку свайго донара, фінансавага, ведаеце, рынку збыту, палітычнага донара, так? Калі б Расія не падтрымлівала Беларусь, то іншыя міжнародныя партнёры маглі б далучыцца да палітыкі ізаляцыі рэжыма Лукашенка і так далей. Таму паспяховая санкцыйная палітыка, яна павінна разглядаць не Беларусь асобна ад усіх іншых краін, а Беларусь у прывязцы да Расіі. І акрамя санкцыяў супраць Беларусі павінны быць, безумоўна, санкцыі на Расію. Чым менш у Расіі будзе фінансавых рэсурсаў, тым менш яна будзе гатова падтрымліваць рэжым Лукашенка. Таму гэта нумар 1. Нумар 2, безумоўна, трэба, акрамя таго, што ўжо введзена шмат пакетаў санкцыяў, я лічу, што не абавязкова ўжо не трэба ўводзіць нейкія новыя пакеты санкцыяў. Варта засяродзіцца на скарачэнне лазеек у ўжо існуючых пакетах. То бок зрабіць так, каб тыя пакеты, якія агучваліся, каб яны былі імплементаваныя, каб складана было абыходзіць гэтыя санкцыі, зачыняць гэтыя лазейкі і таксама ўводзіць другасныя санкцыі. То бок караць не проста тое прадпрыемства дзяржаўнае ці там бізнесоўца рэжыма Лукашэнкі, а караць таксама тых, хто ім дапамагае. Калі яны знаходзяцца на тэрыторыі Еўразвязу, ці ў ЗША, ці дзесьці ў Кітаі, Індыі, то караць і ў гэтых краінах, разумееце? То бок, каб гэтыя другасныя санкцыі мелі экстэрытарыяльны характар. Але акрамя гэтага павінны, канешне, быць і нейкія станоўчыя крокі. То бок, акрамя бізуна павінен быць яшчэ пернік. І гэтым пернікам можа быць павелічэнне мабільнасці беларусаў. То бок, нейкія элементы безвізавага рэжыму, але з боку Еўразвязу, ці з боку іншых заходніх краінаў. Каб беларусы лёгка у выпадку нейкай рызыкі для свайго жыцця, для сваёй сямейнай сітуацыі, каб яны маглі лёгка выехаць з Беларусі, каб былі гуманітарныя калідоры, каб
калі Лукашенко пагодзіцца на актыўны ўдзел у вайне, каб беларусы, якія там абавязаныя служыць, каб яны таксама маглі хутка пакінуць Беларусь. Павінны быць распрацаваныя канкрэтныя планы эканамічнай падтрымкі на выпадак змены ўлады ў Беларусі і пачатку дэмакратычных і эканамічных рэформаў. Павінна быць падтрымка беларусаў, якія ўжо знаходзяцца за мяжой. Гэта і гуманітарныя арганізацыі, культурніцкія арганізацыі, адукацыйныя установы, бізнесовыя структуры і так далей, і так далей. То бок акрамя санкцыяў павінна быць таксама яшчэ падтрымка для грамадства Беларусі. Алесь, я разумею, что вы у нас все ж таки эканаміст, а гэта можа быць пытанне больш палітычнае, але тым не менш, вот ваша асабістая пазіцыя. Як вы думаеце, ці магчыма зараз на фоне того, что тая ж самая Беларусь ужо ўвяла гэты безвіз, еўрапейцы, каб еўрапейскія краіны зрабілі такі ж самы крок люстэркавы? Ну, для мяне ў ідэальным свеце, канешне, каб безвіз дзейнічаў два бакі. То бок, калі так станецца, што вось Беларусь вяла і еўразвяз вядзе, то гэта ідэальная сітуацыя. Менш ідэальная сітуацыя, калі аднабакова ўведзены безвіз. І неважна, там, з беларускага боку ці з еўрапейскага. Ну, я лічу, калі б у аднабаковым парадку, але з боку еўрапейскага быў безвіз, было бы лепш. Калі ён у аднабаковым парадку, але з беларускага боку, таксама добра. Бо ўсё роўна гэта спрыяе павелічэнню кантактаў, міжчалавечых кантактаў паміж заходнімі краінамі, больш цывілізаванымі, больш развітымі, больш дэмакратычнымі і Беларусю, так? Ну, а самы горшы варыянт, калі няма безвіза, ёсць жалезны заслон, людзі не падарожнічаюць, беларусы жывуць як паўночнай Карэі ці вось як у савецкі час. І не могуць паехаць нікуды. Могуць толькі ў Сочи, Туапсе, Санкт-Петербург, Мурманск, Сібір, Новосібірск. Так? Ну, як у лепшыя часы Савецкага Саюза. Ну, і мы ведаем, чым скончыліся часы, найлепшыя часы Савецкага Саюза. Вы не разумееце, это другое. Да. Але калі ўжо загаварылі пра сітуацыю ў беларускай эканоміцы, то якая яна? Вот на сёння, на ваш погляд, все ж таки, дзякуючы гэтай працы, гэтым грашам на крыві, якую зараз атрымлівае рэжым, атрымліваецца неяк выцягнуць эканоміку з этой вось багны, якая яна потрапіла яшчэ пару гадоў таму. Тут як вам бачыцца эта сітуацыя? Ведаеце, часова атрымліваецца. І гэта такі парадокс. Уявіце сабе, вось, я пачну здалёк. Уявіце сабе, што вось зараз прапагандысты ў Расіі, яны кажуць, што вы паглядзіце, мы пачалі вайну, яны пачалі вайну, і там расійская эканоміка расквітнела. Бо там грабавыя плоцяцца, ведаеце, там шмат танкаў вырабляецца. Белыя лады зараз на расхват ідуць, да. І як бы эканоміка сапраўды расце. То бок, ну, гэта не блеф, гэта не нейкія там, ведаеце, припіскі, гэта сапраўды эканоміка расце. Просто што там вырабляецца цяпер, ведаеце, там не 3% вайсковых вырабаў у структуры эканоміцы, а, напрыклад, 30%, ці там 20%. То бок, ну, гэта на хлеб не намажаш. Але статыстычна, канешне, ВУП расце. І прапагандысты кажуць, ну, вось паглядзіце, як бы санкцыі, не гледзячы на санкцыі, страты на вайне, але эканоміка расце. Значыць, добра, што мы пачалі вайну. Так? Такая логіка. А хтосьці можа сказаць, а ўявіце сабе, што тыя грошы, якія сёння Пуцін выдатковае, у тым ліку з нацыянальнага рэзерва краіны, ён бы выдатковаў як бы без вайны. Што можна было бы мець той самы эканамічны прырост, але вырабляць не танкі, а вырабляць машыны, пральныя машыны, там аўтамашыны, там дзяржаўныя паслугі, адукацыю, там сацыяльнае жытло, інфраструктуры і гэтак далей. Так? То бок можна было мець значна больш за тыя самыя грошы і без чалавечых стратаў. Тое самае ў Беларусі, бачыце, эканоміка зараз расце ў асноўным дзякуючы росту попыту на яе тавары з боку Расіі. То бок сапраўды з Беларусі сходзіць амаль усё у Расію. Гэта пік мы ўжо прайшлі, то бок цяпер ужо няма такой нейкай вялікай дынамікі, як было ў 22-м, на пачатку 23-м, дзесьці ад паловы 23-го году гэтая дынаміка ўжо затухае. То бок на расійскім рынку ёсць кітайскія вытворцы, ёсць некаторыя іншыя
краіны, скажем так, ну, не заходняга свету, так, які не ўводзілі санкцыі супраць Расіі. Ну, але беларуская эканоміка все яшчэ пастаўляе там і тыя ж мазы, якія ўзгараюцца, бо прыходзіцца замест еўрапейскіх браць запчасткі, там кітайскія, іншыя, яны неяк некампатыбільныя, увесь час узгараюцца. Таму кароткачасова беларуская эканоміка все яшчэ паказвае даволі неблагі рост. 5% за першае паўгоддзе гэтага году, плюс 5%. Гэта, ну, такі вялікі паказчык. Я ўжо не памятаю, калі апошні раз так хутка расла беларуская эканоміка. Таму гэта даволі такі парадокс. Пры гэтым, ну, цягне беларускую эканоміку выключна адна краіна. Як толькі там нешта станецца, то, ну, у Беларусі можа быць такі самы крызіс, як быў пад канец Савецкага Саюзу у моменце распаду СССР. То бок Беларусь тады таксама была завязана на одну асноўную там вялікую краіну, на Расію, так. І як бы гэта сітуацыя можа паўтарыцца. То есть вот прогнозы якія ўсё ж таки датычна эканомікі, чаго вот чакаць у бліжэйшы час? У самы бліжэйшы час, то бок там бліжэйшыя месяцы, магчыма, паўгода, я не бачу нейкага такога там, ну, надыходу крызісу, так, то бок я не бачу нейкай такой там, не ведаю, валютнага крызіса, нейкіх праблемаў там з дэпазітамі банкаўскімі ў людзей, нейкія там іншыя праблемы, масты пачнуць спадаць, як памятаеце, у 20-м, то на Немізе, то яшчэ дзесьці, то бок так, я гэтага не бачу, але пры гэтым усё роўна я бачу, што Беларусь адстае ад іншых краін свету. Все роўна беларусы з'язджаюць жыць у іншыя краіны даволі масава. Паводле маіх розных там ацэнак на аснове публічна даступных дадзеных, ну гэта 10,5 мільёна чалавек. Я не лічу, што з Беларусі з'ехаў мільён чалавек, мы б тады бачылі зусім іншую статыстыку па колькасці занятага персаналу ў Беларусі. Таму я не лічу, што з'ехала аж так шмат, але 500 000 беларусаў прыкладна з'ехала. І гэта перадусім даволі маладыя людзі, у працаздольным узросце, людзі з вышэйшай адукацыяй, са спецыялізацыяй і так далей, якія з'яўляюцца карысцю для іншых краін, але яны ўжо не прыносяць, на жаль, карысць сваёй краіны. Таму вось з аднаго боку ВУП расце, з іншага боку скарачаецца колькасць беларусаў у краіне, перспектывы для Беларусі доўгатэрмінова пагаршаюцца, якасць адукацыі і школьнай і вышэйшай пагаршаецца, якасць паслуг медыцыны пагаршаецца, бо не хапае лекараў, асабліва ў правінцыі. Вельмі хутка старэе насельніцтва, так? Не хапае моладзі, не хапае дзетак, зачыняюцца чарговыя школкі, садкі і так далей. Таму вось калі так глядзець больш шырока на карціну, то яна, канешне, сумная і бесперспектыўная. Дарэчы, днямі з'явілася інфармацыя пра тое, што працоўных вакансій там ледь не 150 000, то есть недахоп працаўнікоў. Наколькі гэта крытычна і ці магчыма гэта замяніць гастарбайтарамі? 150 000, трэба разумець такім чынам, што вось ёсць кампаніі, якія шукаюць, у цэлым у іх ёсць магчымасць наняць 150 000 чалавек. Гэта не азначае, што без гэтых 150 000 эканоміка не будзе працаваць, так? Бо пастаянна, ну, ведаеце, там у вас, напрыклад, будзе звальненне, там, не ведаю, нейкага спецыяліста, аператара, журналіста, СММшчыка, ну і вы будзеце шукаць новага чалавека, але Еўрарадыя будзе далей працаваць, як бы, ну, проста як бы хтосьці будзе выконваць гэтую працу пакуль што, ну, там, на 2 змены, на 1,5 змены і так далей. Так і ў Беларусі. Але трэба глядзець на дынаміку, што гэтыя 150 000, гэта, калі я не памыляюсь, самая вялікая лічба там за апошнія многія гады. То бок, мы бачым, што тренд на скарачэнне працоўных рук у Беларусі, скарачэнне працоўных рэсурсаў. Прычым, бачна таксама, у якіх сектарах гэта адбываецца. У тым ліку у адукацыі і ў медыцыне. Таму што разрыў паміж заробкамі ў адукацыі і ў медыцыне ў Беларусі і, напрыклад, у Польшчы, ён каласальны. Гэта там уже нават не 2-3 разы, а гэта хутчэй там 5-6 разоў. А адказнасць у Беларусі значна большая. Я нядаўна сустрэў жанчыну, якая ў Беларусі працавала, вела сваё ІП, мела 3 гандлёвыя кропкі, была дырэктарам фірмы, шмат працавала, але пры гэтым працавала амаль што ў нуль. То бок, все, што зарабляла, гэта ішло на пакрыццё там тавараў, працоўнай сілы, падаткаў і так далей. Быў яшчэ стрэс, былі нейкія, ну, вымушаныя, скажем, там, не ведаю, як назваць, карупцыя, адкаты, так?
у нуль. Сёння яна працуе, і гэта жанчына з вышэйшай адукацыяй, сёння яна працуе на самай, ну, скажем так, найменш самай простай працы. Гэта праца прыбіральшчыцай, так? І пры гэтым яна здольная зарабляць значна больш у Беларусі і адкладваць сабе там больш, чым ну, прыкладна, як 2 сярэднія заробкі ў Беларусі. То пасля ўсіх сваіх выдаткаў яна сабе яшчэ 2 сярэднія беларускія заробкі пакідае, можа паездзіць па Еўропе, можа адкласці на кватэру, можа адкласці на пенсію і так далей. У Беларусі чалавек з вышэйшай адукацыі, 3 гандлёвыя кропкі, бізнес, працуе ў нуль, яшчэ стрэс ёсць, так, сівыя валасы, а Польшча працуе на самай простай працы, зарабляе значна больш, адчувае сябе чалавекам, ездзіць па Еўропе, захоўвае грошы на пенсію і не шкадуе, што выехала з Беларусі. Ну, вось такая у нас розніца, то бок гэта калі глядзець на перспектыву. Калі ўжо загаварылі пра прагнозы, выбачайце, Алесь, ну не магу абысці гэта, ваш прагноз па валюце, па курсах. Таму што вот, ну, буквально днямі дзіўная была навіна, што вот як мы узгадалі, што не было колькі гадоў такого, каб такая колькасць была запатрабаваная людзей, якіх шукаюць на працу, то даўно не было такога нізкага курсу долара. Вот што адбываецца? Не, ну, курс долара зараз у Беларусі давольна стабільны, там 3,20 там з капейкамі плюс-мінус. Ён ужо даволі доўгі час. Таму пакуль што я не бачу паставаў для нейкіх кардынальных зменаў там. Дура, паставім пытанне. Некалькі працэнтаў ад вось таго курсу, што цяпер ёсць, 3,20, хутчэй за ўсё, ён застанецца, так. Пры гэтым, калі ён павялічыцца там на 20-30 копеек, то я не бачу ў гэтым нейкай вялікай бяды, так. Ну, як звычайны просты чалавек спытаўся бы у абменнікі бегчы ці не бегчы? Што рабіць? Ну, ведаеце, у беларусаў ёсць 3 катэгорыі беднасці. Калі няма грошай, калі зусім няма грошай і калі трэба бегчы ў абменнікі мяняць валюту, так? Ну, альбо набываць валюту, тут же яшчэ варыянт такі можа быць. Тут набываць. Трэба глядзець па абставінах, па тым, што ў беларусаў, які гэта аб'ём грошай. То бок для кожнага чалавека можа быць і іншая нейкая ягоная інвестыцыйная жыццёвая. Ну, зараз самы той час, калі можна пайсці, купіць сабе сотачку, 2 сотачкі долараў на чорны дзень. Ну, вы бачыце, у Беларусі з гэтым ужо праблема, бо калі раней можна было набыць долары ці еўра і трымаць іх на дэпазіце, то цяпер створана такая сітуацыя, то бок Нацбанк спрыяе дэдаларызацыі эканомікі, таму што накладзены санкцыі, Нацбанк не можа атрымліваць валюту ў еўра, напрыклад, кэшам з Еўрапейскага цэнтральнага банку. Што рабіць потым з гэтай валютай, калі яна ляжаць на дэпазітах насельніцтва? Даваць кампаніям, і кампаніі потым не могуць выкарыстоўваць гэтыя долары еўра праз санкцыі. Таму Нацбанк вядзе палітыку дэдаларызацыі. У сувязі з гэтым невялікія, вельмі невысокія працэнты на дэпазітах насельніцтва. Таму, калі вы мяняеце на долары ці еўра, то сапраўды вы проста іх захоўваеце без... Вы не зарабляеце на іх, так? На беларускім рублі там працэнты значна вышэйшыя. На іншых валютах, чым долар еўра, таксама працэнты вышэйшыя. Таму проста трымаць долары пад падушкай, я думаю, гэта не самае лепшае рашэнне. Але калі у вас ёсць магчымасць, напрыклад, вывесці частку грошай з Беларусі, трымаць яе ў нейкай краіне, у якой у вас ёсць там від на жыхарства, ці нейкая доўгатэрміновая віза, ці проста краіна без візу, то, ну, канешне, гэта нейкая магчымасць для вас, для дыверсіфікацыі рызыкаў, што ўлады, напрыклад, у вас всю маёмасць не забяруць. Калі вам спатрэбіцца з'язджаць, то у вас ёсць нейкая падушка бяспекі за мяжой. І яшчэ одну тэму хацеў закрануць. Ось мы пачалі размову фактычна з той непрыемнай сітуацыі, якую з-за санкцый патрапілі шараговыя Беларусі. Ось такая, ну, как бы... пэўныя не прытрымлівае ну, как бы перашкоды для беларусаў і іх інтарэсаў, але ёсць і бізнес за мяжой, і не заўсёды ёсць добрая сітуацыя з гэтым бізнесам. З гэтай нагоды, наколькі я ведаю, вы у тым ліку і Святлана Ціхановская, кіраўніцтва АБА, там яшчэ там іншыя прадстаўнікі дэмакратычных сілаў сустракаліся з кіраўніцтвам польскай гандлёвай палаты, былі там іншыя сустрэчы. Якія праблемы у бізнеса
чаму яны не вырашыліся, ці яны толькі ўзніклі, а не былі вось цягам апошніх гадоў, і ці ёсць магчымасці іх вырашаць? Безумоўна, ёсць праблемы беларускага бізнеса за мяжой. Пры гэтым, калі я кажу беларускі бізнес за мяжой, то я мушу патлумачыць, што я маю на ўвазе. Звычайна гэта бізнес, які ўжо зарэгістраваны, напрыклад, у Польшчы, Літве, Латвіі, Эстоніі, могуць быць у іншых краінах, там США, Канадзе. То бок гэта ўжо польскі бізнес, літоўскі бізнес, латышскі бізнес, эстонскі бізнес, але дзе прынамсі адна асоба, заснавальнік, мае беларускі пашпарт. І гэта можна адсачыць па статыстыцы, то мы ведаем, колькі такіх бізнесаў ёсць, колькі людзей яны наймаюць, які часам у некаторых краінах можна паглядзець статыстыку, колькі падаткаў яны плацяць дзяржаве ў той краіне, дзе існуюць, і гэтак далей. Таму вось калі я кажу пра беларускі бізнес за мяжой, я маю на ўвазе ўжо вось такі бізнес. То бок гэта не беларускі бізнес, які знаходзіцца ў Менску і інвестуе, мае філіялы за мяжой, а гэта беларускі бізнес, ну, скажем так, у экзілі, так, беларускі бізнес у замежжы ўжо. І вось ён сустракаецца з дыскрымінацыяй. І ён сустракаецца. З дыскрымінацыяй. Гэта пытанне больш еўрапейскіх краінаў, чым ЗША і Канады, дзе, напрыклад, дзейнічае асацыяцыя беларускага бізнеса АББА за мяжой. Вось у еўрапейскіх краінах гэтая дыскрымінацыя здараецца значна часцей, і самае сумнае, гэта здараецца у тым ліку у нашых суседзяў, то бок Польшча, Літва, Латвія, Эстонія таксама. Якія прыклады гэтай дыскрымінацыі? Па-першае, ну, безумоўна, стала складаней ввогуле выехаць з Беларусі. То бок, каб беларускі бізнес за мяжой з'явіўся, то спачатку хтосьці персанальна, чалавек, уласнік, бізнесовец, чалавек з нейкай ініцыятывай мусіць з Беларусі выехаць. Пасля 20-х гэта было лёгка, я бы нават сказаў, вельмі лёгка. Зараз гэта чыста як бы па дакументах, то бок можна было, я не кажу пра эмоцыі, там, псіхалогію, страты фінансавыя ў Беларусі, страту капіталу, але можна было гэта зрабіць, перакрочыць мяжу, ўсё. Зараз гэта адбываецца значна складаней. То бок гэта першае, складаней выехаць з Беларусі. Па-другое, калі вы ўжо знаходзіцеся за мяжой, то вы можаце, у вас могуць ускладніцца працэсы там атрымання новага дакументу. Вось вы жылі там год на там часовым відзе на жыхарства, і трэба новы атрымаць, а ён там разглядаецца ўжо паўгады, і вы там у падвешаным стане, без гэтага не ведаю, часам не можете адчыніць бізнес, рахунак адчыніць банкаўскі і гэтак далей. То бок пытанне легалізацыі ўжо на месцы пражывання ў новай краіне. Па-трэцяе, гэта розныя пытанні, звязаныя з банкаўскім сектарам. Ва ўсіх гэтых 4 краінах, якія я назваў, вельмі складана зараз стала адчыніць новы рахунак. Вось, калі у вас няма, напрыклад, віду на жыхарства тэрмінам больш за 12 месяцаў, то ў некаторых банках гэта складана. Раней было так, што асобныя банкі вось глядзелі скептычна на беларускі пашпарт, іншыя банкі глядзелі нармальна, былі лаяльнымі да беларусаў, і мы проста накіроўвалі беларусаў, беларускі бізнес вось у тыя банкі, якія ставяцца лаяльна да беларусаў. Зараз все менш і менш такіх банкаў, так? Ёсць цэлыя краіны, дзе ввогуле гэта складана. Вось у Эстонію банкаўскі сектар ввогуле вельмі складаны для беларусаў, не толькі для беларусаў, дарэчы, для розных замежнікаў. Проста яны вельмі глядзяць падазрона, ну, і мусяць як бы правяраць кожнага свайго кліента. І, напрыклад, для беларускага кліента, ну, ім не заўсёды хочацца губляць час. Бо фінансавай карысці ад гэтага не шмат. Беларускі бізнес ці беларусы гэта не самыя багатыя замежнікі ў гэтых краінах, таму некаторыя банкі проста не хочуць згубляць час і адмаўляюцца. І таму такія праблемы дыскрымінацыі па нацыянальнаму прызнаку, гэта, канешне, супраць, ну, гэта незаконна, таму такія інтарэсы беларусаў можна адстойваць, я лічу, на палітычным узроўні. І між іншым, дзеля гэтага Святлана Ціханаўская сустрэлася з кіраўніцтвам польскай гандлёвай палаты ў Польшчы. Гэта адна з самых буйных бізнес-асацыяцыяў у Польшчы, яшчэ створаная ў 90-м годзе. Сёння яна прадстаўляе інтарэсы 300 000 польскіх бізнесаў. Так, гэта вялікая сіла. Яны ведаюць, як працаваць, у іх ёсць сувязі і з палітыкамі, з польскімі СМІ, з польскім бізнесам і гэтак далей. І Святлана Ціханаўская правяла сустрэчу з кіраўніцтвам КІК і кіраўніцтвам асацыяцыі беларускага бізнеса АББА. Мы разам удзельнічалі ў гэтых перамовах і дамовіліся пра вельмі канкрэтныя крокі. Па-першае, мы разам накіруем трохбаковы ліст ад імя Святланы Ціханаўскай, польскай гандлёвай палаты і асацыяцыі АББА у польскаму фінансаваму рэгулятару, па-польску КНФ называецца, Камісія надзору фінансовага, і звязу польскіх банкаў, у які ўваходзяць усе буйнейшыя польскія банкі.
растлумачыць сітуацыю пра беларускі бізнес, хто гэта, колькі яго тут, колькі працоўных месцаў ён дае, колькі падаткаў стварае, патлумачыць, што трэба адрозніваць беларусаў ад прадстаўнікоў рэжыму. Нельга ўсіх грабсці пад, ведаеце, у адзін кошык. Па-трэцяе, запрапанаваць канкрэтныя крокі, што можна з гэтым зрабіць. Мы рэкамендуем, каб кожны банк глядзеў індывідуальна на кожнага чалавека, ну і ацэньваў ягоныя рызыкі. Бо зараз польскія банкі вельмі часта проста бачаць беларускі пашпарт, адмаўляюцца ад супрацы. Мы кажам, не, так нельга, бо гэта дыскрымінацыя па нацыянальнаму прызыку. Вазьміце, зберыце ўсе дадзеныя і ацаніце, ці гэты чалавек, не ведаю, працаваў са спецслужбамі, тады не адчыняйце. Быў пракурорам пры Лукашэнкі, тады не адчыняйце. А калі ён, напрыклад, не ведаю, быў пракурорам да 95-го года, а потым сышоў, таму што быў супраць рэжыму Лукашэнкі, і мае нейкія, ведаеце, рэкамендацыі ад сумленных арганізацый ці сумленных асобаў, то калі ласка, адчыняйце. То бок, каб у банка працаваў дэпартамент рызыкаў, альбо Know Your Customer ёсць дэпартаменты, і каб ён ацэньваў і тады прымаў рашэнне. То бок, прымаў рашэнне па кожнаму кейсу, а не проста вы беларус, тады дзверы вось там, так? Ну, будзем спадзявацца. Выбачайце, я доўга распавядаў. Гэта першае, аб чым мы дамовіліся. То бок, накіруем трохбаковы ліст, каб патлумачыць сітуацыю і свае прапановы, што ж рабіць. Па-другое, гэта арганізаваць сустрэчу з асобнымі польскімі банкамі, каб ужо персанальна патлумачыць, што адбываецца, якую мы пазіцыю лічым слушнай, якую неслушнай, што з гэтым можна рабіць. Па-трэцяе, запрапанаваць свае магчымасці. Напрыклад, у асацыяцыі АБА ёсць магчымасць верыфікаваць беларускі бізнес, ці у яго былі сувязі з рэжымам, ці не было, ці яны знаходзяцца ў санкцыйных спісах, ці яны падтрымліваюць расійскую агрэсію ва ўкраіне і гэтак далей, гэтак далей. Па-чацвёртае, гэта дапамога з боку польскай гандлёвай палаты для сумленнага беларускага бізнеса ў кантактах з польскімі ўладамі на ўзроўні краіны, на ўзроўні лакальных уладаў, з польскімі СМІ, з польскім бізнесам. Такія рэчы ўжо адбываліся. Напрыклад, польская гандлёвая палата разам з АБА ўжо арганізавала 2 паездкі ва Вроцлаў і у Познань, то бок гарады, у якіх прысутнічае даволі вялікая беларуская дыяспара, там былі сустрэчы з лакальнымі ўладамі, тым людзям, якія прысутнічалі, вельмі спадабаліся, яны цяпер маюць наўпроставую магчымасць камунікацыі паміж сваім бізнесам і вось гэтымі лакальнымі ўладамі. Гэта вельмі карысна для ўсіх. Чым больш у беларусаў будзе такіх магчымасцяў, чым больш Беларусь будзе інтэграваны ў польскую эканоміку, літоўскую эканоміку, амерыканскую, нямецкую эканоміку, тым у будучыні, калі адкрыецца акно магчымасці у Беларусі для перамен, то гэтыя бізнесы і беларусы, людзі будуць больш карыснымі для Беларусі. Ну, будем спадзявацца, што сапраўды такімі захадамі атрымаецца вырашыць праблемы, якія ўзнікаюць, ці якія ёсць і не вырашаюцца, і вырашыць іх нарэшце. Як ўсё ж таки спадзяюся, што вот у нас была размова зараз перад гэтым стрымам з Франакам вячоркам наконт таго, як вырашаць пытанні з тымі ж самымі аўто на беларускіх нумарах, і спадзяемся, што таксама будзе знойдзенае рашэнне. На завяршэнне, Алесь, я ведаю, што дэлегацыя АБА правяла пэўны час у Эстоніі, і вельмі я так глядзеў, што кіраўніцтва АБА вельмі так натхнёна расказвала пра гэты візіт, у чым яго карысць для Беларусі, для беларусаў, якія высновы, вот асабіста для цябе, вот што гэта было? Ну, ці з'ездзіў, ці сапраўды штосьці важнае прафесійна? Для мяне гэта была вельмі важная сустрэча. Я другі раз у жыцці быў у Эстонії, але першы раз менавіта вось такой мэтай сустрэцца з эстонскімі рэфарматарамі, якія ў 90-е гады праводзілі паспяховыя эканамічныя рэформы. Эстонія — гэта краіна, якая самая першая з 15 краін Савецкага Саюзу пачала праводзіць эканамічныя рэформы і праводзіла іх найбольш хутка і найбольш радыкальна. То бок яна зрабіла гэта хутчэй і больш глыбока, чым гэта зрабілі Літва, Латвія, ўжо пагатоў Беларусь, Украіна, Расія і іншыя краіны. У пэўным сэнсе Эстонію можна параўнаваць з Польшчай. Польшча пачала гэта рабіць 2 гады раней, у 89-м, пад канец 89-го, а вось Эстонія пад канец 91-го і ўжо на пачатку 92-го года. Такім чынам, мы з калегамі з АБА паехалі сустрэцца з
першым прэм'ер-міністрам незалежнай Эстоніі Март Лаар, які быў двойчы прэм'ер-міністрам разам 5 гадоў з 92 по 94, потым яшчэ з 99 по 2002 год. Вельмі важная фігура ў Эстоніі, усе яго ведаюць, вялікая колькасць людзей паважае за тое, што ён зрабіў. Ён, ну, такі сімвал, жывая легенда. Мы сустрэліся таксама з людзьмі, якія ў ягоным урадзе адказвалі за розныя накірункі, за прыватызацыю, за міжнародныя адносіны, за сацыяльную палітыку. Яны таксама нам распавядалі розныя цікавосткі. Вось, напрыклад, адзін з першых міністраў замежных справаў, Ян Маніцкі, з якім мы сустрэліся, ён выехаў яшчэ дзіцёнкам з Эстоніі. Яму было 1,5 гады, ён нарадзіўся ў 42 годзе, выехаў у 43-м да прыходу так званых другіх саветаў, так называюць, бо Эстонія была двойчы акупаваная. У 39-м годзе першымі саветамі, потым была нямецкая акупацыя, потым другія саветы прыйшлі. Дык вось, перад прыходам Чырвонай арміі ў другі раз ягоная сям'я, яны жылі ў рыбацкай вёсцы на моры, яны на лодках просто перасеклі мора і прызямліліся ў Фінляндыі, адтуль у Швецыю. Ён там пражыў 46 гадоў, у яго была сям'я, 3 дзяцей. І як толькі з'явілася магчымасць, у снежні 89 году ён, яшчэ Савецкі Саюз не распаўся, але ён ужо прыехаў у Эстонію. У 92-м ён стаў міністрам замежных справаў Эстоніі, а з 93 по 95 быў кіраўніком эстонскай агенцыі па прыватызацыі. То быў ключавой асобай, якая адказвала за прыватызацыю. Яны тады цягам 2 гадоў прыватызавалі палову ўсёй дзяржаўнай маёмасці. Паспяхова, без карупцыі. Вы не даведаецеся пра карупцыю у выпадку эстонскай прыватызацыі. Гэта зусім іншая гісторыя, чым у Расіі, ва Ўкраіне. Таму гэта вельмі цікавы кейс, і вось у тым ліку персанальны. Ён нам распавяў, што, напрыклад, у першым урадзе эстонскім, вось Марта Лаара, у 92 годзе 3 міністраў, гэта былі людзі з дыяспары. 2 з іх прыехала ў Швецыю, у тым ліку ён, адзін прыехаў з Канады. І гэта было там міністэрства фінансаў, міністэрства замежных справаў, міністэрства абароны, што цікава. І ну таксама гэта цікава для беларусаў, што бачыце, такое здараецца, і людзі нават пасля 46 гадоў могуць вярнуцца ў сваю краіну. Мы зараз большасць беларусаў за мяжой жыве там прыкладна 4 гады. Так што будзем спадзявацца, што ў нашым выпадку значна больш людзей вернецца ў Беларусь, чым у Эстонію. У Эстонію ўсё ж такі пасля вось там 45-го да 89-го, ці з 39-го по 89-го, калі правильна лічыць, 50 гадоў было акупацыі савецкай, ўсё ж такі не так шмат людзей пасля 50 гадоў вярнулася. У нас ўсё яшчэ можна разлічваць, што вось гэтага 500 000 чалавек, якія выехалі за апошнія 4 гады, ну, дзесяткі тысячаў змогуць вярнуцца. І гэта людзі, якія будуць мець свой капітал, свой чалавечы патэнцыял, ноу-хау, ініцыятыву і так далей. Ну, гэта будуць людзі, я спадзяюся, непадкупныя. Вось як выявілася ў выпадку там з эстонскай прыватызацыі, якраз такі гэтыя людзі, дзякуючы таму, што яны былі не звязаныя ні з наменклатурай, ні з нейкім дзяржаўным ці прыватным бізнесам, яны былі непадкупныя, іх ніхто не купіў, ніякай карупцыі вось у выпадку эстонскай прыватызацыі не было. Мы таксама сустрэліся, акрамя эканамістаў, вось ці людзей, якія адказвалі за палітыку ў Эстоніі, мы сустрэліся таксама з эстонскай гандлёва-прамысловай палатай, з эстонскай бізнес-асацыяцыяй, якая прадстаўляе інтарэсы сферы ІКТ, інфармацыйнай тэхналогіі і тэлекамунікацыя, і з асобнымі беларускімі бізнесамі ў Эстоніі сустрэліся, з беларускай бізнес-супольнасцю там. То былі сустрэчы і якія тычыліся чыста эканомікі, былі таксама сустрэчы, якія тычыліся, як стварыць прывабны бізнес-клімат, як пабудаваць вось у Эстонії вельмі паспяховы электранічны ўрад. То бок там 99% дзяржаўных паслуг можна ажыццявіць, не выходзячы з дому. Вы можете зарэгістраваць шлюб з дому, вы можете там набыць зямлю і зарэгістраваць гэта дома. Вы можете прагаласаваць у інтэрнэце праз свой телефон ці кампутер. Все гэта можна зрабіць. І ўжо даўным-даўно Эстонія тут як бы з'яўляецца прыкладам для іншых краін. Так што для нас гэта для беларусаў было вельмі цікава, і нейкія высновы мы з гэтага зрабілі. Мы абавязкова аб гэтым больш напішам. Я планую напісаць 1, 2, можа 3 артыкулы ў беларускія СМІ таксама пра гэта.
Дмітрий Самойлаўскі зрабіў дзіўную выснову з вашых словаў про вяртанне ў Беларусь. Піша, што будзем вяртаць урад БНР з выгнання? Ну чаму менавіта урад БНР і чаму ім абмяжоўваецца на фоне словаў про тое, што сотні тысяч беларусаў з'ехалі? Гэта адно дзіўна, конечно. З другога боку, урад БНР гэта, умоўно кажучы, не адна Івонка Сурвіла. Гэта, да прыкладу, даволі маладая дзяўчына, але тым не менш прафесар Флорыдскага універсітэта і мае катэгорыю навуковую па дзяржаўным кіраванні Паліна Прысмакова, напрыклад. Чаму не радавацца магчымасці яе вяртання? Ці там, скажем, Пачкаеў, выдатны юрыст-адвакат з Брытаніі, таксама сябра урада БНР. Вяртанне яго, чаму не радавацца? Вот нейкія дзіўныя высновы можна рабіць, конечно, знаете, у стылі, нават не ведаю, у якім стылі, але тым не менш. Дзякуй вялікі, Алесь. Адзінае, скажыце мне, кай ласка, на заканчэнне. Я ведаю, што вельмі так актыўна развіваецца зараз прадстаўніцтва АБА у ЗША. Шо это вы так актывізаваліся там? Мы бачым вялікі патэнцыял на амерыканскім рынку. Мы бачым, што там памер беларускіх бізнесаў у ЗША ён значна большы, чым памер беларускіх бізнесаў у Польшчы, Літве, Латвіі, Эстонii. То бок колькасць ягоная там меншая, чым тут. Вось, напрыклад, ва ўсіх краінах еўразвязу паводле там публічна даступных дадзеных мы ацэньваем прыкладна 9 тысячаў юрыдычных асобаў, то бок мы не лічым ІП, юрыдычных асобаў, якія заснаваў прынамсі адзін беларус па нацыянальнасці, так? 9 тысячаў такіх прадпрыемстваў. У ЗША іх, безумоўна, значна менш, але іх памер вялікі. То бок там ёсць кампаніі, якія каштуюць там дзесяткі мільёнаў, сотні мільёнаў долараў, так? Ёсць кампаніі, створаныя беларусамі, якія каштуюць у мільярдах, так? То бок гэта зусім іншы памер, і мы бачым, што там іншыя адносіны, там беларусы, там было заўсёды менш беларусаў, там менш было нейкіх бізнесовых ініцыятываў. І таму вось мы пачалі неяк крыху варушыць гэтую беларускую бізнес-супольнасць. Нешта атрымліваецца, мы ўжо правялі адзін бізнес-форум у Вашынгтоне на 150 чалавек, якія прыехалі прынамсі з 13 штатаў ЗША, але таксама з Канады, з Польшчы, з Літвы. Вось мы зараз рыхтуемся ўжо да другога форуму, на гэты раз у Каліфорніі, то бок на другім баку акіяну, а іначай на баку другога акіяну. І там ужо будзем спадзявацца, будзе яшчэ больш бізнесаў, больш тэхналагічных бізнесаў, больш міжнародна прызнаных беларускіх і іншых там амерыканскіх, украінскіх, там літоўскіх, грузінскіх бізнесаў. То бок мы бачым, што ёсць патэнцыял, ёсць ніша, якой ніхто не займаўся дагэтуль. Мы спрабуем гэта зрабіць, і таму мы бачым вельмі пазітыўны фідбэк, то бок людзі сапраўды хочуць ангажавацца, хочуць ствараць нешта, дапамагаць у сваіх суполках, у сваіх штатах, кожны ў сваім нешта робіць. Таму нам гэта падабаецца, мы гэта усяляк падтрымліваем і увялі нават такую пасаду, функцыю як амбасадар. То бок ёсць амбасадар АБА, вось, напрыклад, у Міннесоце, напрыклад. Ёсць у Міннесоце, ёсць у Сакрамента, гэта штат Каліфорнія, ёсць асобна у Сан-Францыска, то бок ёсць уже некалькі прадстаўнікаў у ЗША. Да, а ёсць вось прадстаўнік, амбасадар па ўсім ЗША, Алесь Ляхновіч. Ёсць, не буду хлусіць, ёсць. І, ну, бо зразумела, што ЗША гэта краіна такая, як вся Еўропа. Немагчыма з Вашынгтону даехаць там лёгка ці часта ў Каліфорнію, Техас ці Вашынгтон, але той, які з'яўляецца штатам Вашынгтон, а не горадам. Таму, безумоўна, без адкрыцця вось такіх прадстаўніцтваў вельмі складана актывізаваць беларускую мясцовую дыяспору. Таму мы будзем спадзявацца, што будзе ўсё больш і больш штатаў, якіх і вялікіх гарадоў у ЗША, кшталту Чикаго, Нью-Йорк, у якіх у нас таксама з'явяцца новыя прадстаўнікі бізнесу. Ну, а я раю усім падпісацца на, да прыкладу, тэлеграм-канал Асацыяцыі беларускага бізнеса за мяжой. Ну, гэта прасцей за ўсё, але там з гэтага тэлеграм-канала атрымліваць усю інфармацыю, што датычна розных і семінараў, і сустрэч, і канферэнцый, і як там у вас это называюцца вялікія мерапрыемствы?
якія вы там раз на форумы вот буквально дарэчы вясной на пачатку лета красавіку у Вільні было да і ў ЗША быў 20 верасня можете запісаць уже неўзабаве будзе рэгістрацыя 20 верасня ў Варшаве а дарэчы бізнес які хоча скажем з'ездзіць на выдатную сумесную такую канферэнцыю будзе напрыканцы жніўня пачатку верасня вялікая канферэнцыя кангрэс беларусаў заходняй Амерыкі паўночнай Амерыкі 35 з'езд беларусаў паўночнай Амерыкі які адбываецца кожныя 2 гады гэтым разам у Таронта ў Канадзе яны чаргуюцца раз у ЗША раз у Канадзе гэтым разам у Канадзе гэта апошні дзень жніўня першы дзень верасня так да з 30 по другое і там упершыню вось за гэтыя 35 з'ездаў будзе бізнес-панель якую дапамагае ладзіць якраз такі асацыяцыя беларускага бізнесу за мяжой Абба і якая дарэчы заклікае беларускіх бізнесоўцаў далучыцца да гэтага кангрэса ўзяць удзел у гэтай панелі і дапамагае дарэчы Абба с афармленнем неабходных дакументаў для такой паездкі так што калі ласка звяртайцеся да Алеся пакуль ён тут ну а ўвогуле на телеграм-канал Абба як я уже сказаў подписывайтеся заходзьце глядзіце ну ёсць і сайт асацыяцыі беларускага бізнеса за мяжой так что кому як зручней ну і YouTube Еўрарадыё таксама не варта забываць заходзьце часцей подписывайтеся расшэрвайце пакідайце свае каментары і глядзіце нас а мы на сёння з вами развітваемся Дзякуй вялікім Дзякуй вялікім Алеся Ляхнович Зміцер Лукашук жыве Беларусь жыве вечна